Вакол Беларусі рыхтуецца новая сделка. Нафта, транзіт і спроба адарваць Менск ад Расеі. Але пакуль усё спыняе адна краіна. Ці гатовыя Вільня і Менск дамаўляцца, нягледзячы на вайну ва ўкраіне. І чаму ЗША ўжо шукаюць замену НАТО ў нашым рэгіёне. Я Олесь Залеўскі, вітаю спадарства. І гэтае пытанне абмяркуем з суседзямі ў праграме «Тут і там». Вітаўтас Брувярыс з намі будзе на сувязі з Вільні. Вітаем вас. Здравствуйте. А ў студыі кандыдат гістарычных навук Ягем Красулін. Прывітанне. Дзень добры. Пачынаем. Дык на чым палягае канцэпцыя ЗША датычна Беларусі, калі даваць веры польскім медыям? Ключавым элементам магчымай здзелкі паміж ЗША і Беларусю можа стаць не калій, а нафта. Паводле інфармацыі віртуальнай Польскі, гаворка ідзе пра складаную лагістычную схему ў пасляваеннай Еўропе. Венесуэльская сыравіна праз балтыйскія парты мае трапляць у нашу краіну, а азербайджанская праз дружбу. Пры гэтым эксперты не выключаюць, што фактычна гэта можа быць і расійская нафта, проста з іншымі дакументамі. Але такім чынам Захад і Украіна зможа купляць энергарэсурсы, нягледзячы на забароны купляць гэта з боку Расеі. Для вас гэта не спекуляцыя, ці вось магчымы рэальны план эту венесуэльская нафта, асабліва ўлічваючы наш ранейшы ўжо досвед. Што прыдумалі гэтым разам амерыканцы? Ну, вось вы недарэмна прыгадалі наш ранейшы досвед. Мы ж маем з таго досведу 0 прыбытку і 1,5 ярды, падаецца, пазыкі. Перад Венесуэлай, якая, падаецца, не збіраецца нам дараваць гэтую пазыку. Вось, калі мы гаворым пра вось гэтую альтэрнатыву паставак расійскай нафты і замену яе венесуэльскай, тут у нас адразу некалькі «ой» па некалькіх кірунках. Гэта і лагістыка, гэта і кошты, і, уласна кажучы, гэта у тым ліку праблемы з пераапрацоўкай вельмі своеасаблівай венесуэльскай нафты. Бо гэта нафта цяжкая. Гэта вельмі такая вязкая субстанцыя. Па-першае, цяжка здабыць. Гэта вельмі такі каштоўны, уласна кажучы, ресурс. Ну добра, тут пра здабычу мы не гаворым, бо гэта праблема не нашага боку. А вось калі казаць ужо пра пастаўкі ў Беларусь, тут усплываюць нашыя праблемы. Першае, 10 000 кіламетраў адлегласці. Гэта ўжо, вось падлічыце, колькі гэта будзе каштаваць пры дастаўцы. Потым добра дастаўляем. Дастаўляем, услугу выкрэсліваем. Так, апошнія падзеі паказалі, што тут лагістыка вельмі такая, скажем, хістка, пад рызыкай. Добра дамовіліся з Літвой, пампуем гэта праз Літву ці праз Эстонію, як было гэта раней. Далей, гэта пастаўляецца ў Беларусь. Што рабіць з гэтай вязкай нафтай? Пад яе пераапрацоўку навостраны, ну, скажам, пераапрацоўчыя заводы на паўднёвым атлантычным узбярэжжы ў Злучаных Штатах. Нашыя не. Таму яе трэба мешаць. 15 год таму яе змешвалі. З чым? З расійскім «Юралс». Лёгкая нафта. На выніку ідзе, ну, тое, што ўжо можна пераапрацаваць там у Мызыры, напрыклад. Гэта каштуе. Гэта каштуе. То бок, ну вось глядзіце, ідэя. Давайте адарвем Беларусь ад Масквы тым, што прымусім усё ж такі набываць гэтую расійскую нафту. З іншага боку, я таксама не ўпэўнены, ці мы можам вучыць Трампа, ягоную адміністрацыю зарабляць і бачыць там камерцыйную выгаду, там, дзе яны бачаць. Магчыма, яны сапраўды бачаць эту камерцыйную выгаду. Магчыма, бачыць схему, якім чынам это можна тэхналагічна зрабіць. Але тут жа, на мою думку, самае галоўнае тое, што фактычна Беларусь становіцца такім хабам, фактычна больш незалежная ад Расеі. Ну і атрымліваецца, весь рэгіён завязаны на Беларусі, калі казаць пра энергарэсурсы, таму што мы не ведаем, як яна скончыцца, але як бы яна не скончылася, яшчэ, напэўна, доўгі час Еўропа не будзе купляць расійскай нафты. Таму ідэя тут супер, амбітна, окей. Як гэта палітычны склад? Зноўку гэта нагадвае карыкатуру адну ўсходненямецкую пачатку 90-х, калі сядзяць Энгельс і Маркс у жабрацкіх вопратках, капелюшы перад імі, капейкі страсаюць з прахожых і кажуць, ну ідэя-то была добрая. Вось тут ідэя шыкоўная, калі не пачынаеш падлічваць усе гэтыя самыя «ой». Бо мы дацягваем да Беларусі гэтую нафту, плюс ужо да кошту не таннай венесуэльскай нафты. Потым мы яе змешваем з нафтай «Юралс», якую набываем у Расіі, не танная нафта, так? Ну, дакладней, добра, да нас ідзе з дысконтам, но гэта не адрывае нас ад Расіі. Добра,
пераапрацавалі, далі куды? Вось гэтыя пераапрацаваныя прадукты, яны куды ідуць? На вайну Расіі супраць Украіны? Ну, тады Усть-Луга, наступны мазырскі НПЗ. Прыгатавацца. То бок тут я не бачу ніякіх выгадаў і ніякіх момантаў, якія могуць сапраўды паспрыяць таму, што Беларусь адарвецца ад Расіі. Беларусь ужо давно адарваная ад Расіі. Ну, Лукашенко трымае ўсё, ягоны рэжым. Да, ну вось тут пытанне, што тут для Трампа, ягонай адміністрацыі ў гэтай ідэі важнейшая. Камерцыя, камерцыйная выгада і вось это энергетычны хаб, лагістыка, ці рэальна вышэй это адарваць нейкім чынам Менск ад... Ідэя. Менск ад Москвы? Ідэя ж добрая, мы з вами высветлілі. Ну, так. А тое, што практычна будзе ажыццяўляцца, гэта ўжо справа іншая. Абсалютна. Тым больш, мы ж бачым заявы Трампа па шчырасці. Так, сёння ён кажа адно, ён ужо ў сваіх публікацыях, у гэтай сваім сеціве трус, ён піша супярэчныя рэчы ў адным пасце. Так што тут чыста ідэя. Падтрымаць, прынамсі, эту ідэю, адарваць Менск ад Москвы, мы горача, прынамсі, тут, у гэтай студыі. Не ведаю, гэта вельмі небяспечная для нас ідэя, і спроба, скажем так, не проста ажыццявіць, паспрабаваць ажыццявіць, а паверыць, што гэта магчыма. Гэта ўжо для нас вялікая рызыка, што мы дапаможам... Калі гэта будзе хутка. Гэта не будзе хутка, гэта не будзе ўвогуле. Вось сама вера ў тое, чаго не будзе, і праз гэта мы будзем рабіць пэўныя крокі, быццам бы у спробе ажыццявіць гэтую нездзейсняльную мэту, вось гэта прывядзе нас да, уласна кажучы, вялікіх праблемаў. Ну, гэта ў выпадку, калі Літва все-таки таксама пойдзе на гэтую угоду з ЗША, пакуль жа Гінтэнас Наўседа дае 4 тыдні Менску, а хутка ўжо застанецца 3 тыдні, каб той паказаў жэст добрай волі на перамовы і на гэты час спыніў атакі мігрантаў і метэазондаў на мяжы. Пры гэтым палітык Зенон Пазняк, патрыярх беларускай апазіцыйнай сцэны, сцвярджае, што пасля Масквы другі вораг гэта якраз Літва, якая вось не ідзе на супрацу ЗША у справе гэтай здзелкі з Беларусі. Вітаўтас, як вы ацэньваеце пазіцыю на дадзены момант Вільні? З нашага боку мы бачым, з нашай перспектывы, што пазіцыя мягчэе, як мінімум, мягчэе. Ну і ці сапраўды Літва гатовая ўжо да размоваў з Мінскам? Ну, Литва, тут официальный Вильнюс и сам президент Науседа, и все главные башни Вильнюса, они пытаются навигировать, да, заняться такой навигацией. Как бы и не капитулировать белорусскому режиму, не поддаться ему, его шантажу, и не разозлить так американцев, чтобы они там что-то нам плохого не сделали, и чтобы на нас не разозлились. Так вот тут теперь эти все речи, это сама логика, которая она сама, ну, по сути своей, она ошибочна и карикатурна, да, как бы вот режим нас атаковал, что-то нам делал, вот он, если он закончит атаковать нас, тогда вот мы, может, начнем какой-то диалог и с ним и возобновим отношения. От чего, с какого бодуна, как ситуация фундаментально поменялась по сути террориста, террористического режима, если он, ну, как бы, окончил нас атаковать временно. Что он? Ситуация как-то по сути лучше стала? Надо с ним тогда начать какой-то диалог из этого. Мы понимаем, что и наши официальные лица, и сам президент Науседа понимает карикатурность этой логики, но я говорю, вот весь, как я понимаю, как я чувствую, весь такой вот, вся эта логика и есть к тому, чтобы как-то, ну вот, пропетлять между этой силой и Харибдой. Не признавая факт, что мы теперь оказались, по сути, такой, ну, может, уменьшенной по драматизму и экзистенциальности ситуации, в которой оказалась и давно уже некоторое время есть, например, Украина, и которую довольно откровенно, недовольно, а совершенно откровенно несколько месяцев тому назад сказал президент Зеленский, что Украине придется выбирать
между, ну, он сказал, может быть такая ситуация, что придется выбирать, но по сути такая ситуация уже давно у Украины, между главным партнером, главным союзником, имеется в виду США, и достоинством государства. Он так сформулировал, но совершенно ясно было, что он имел в виду, ну, суверенность государства, да, и государственность государства Украины. Так вот, в такой ситуации есть и Литва. Если она хочет сохранить свою суверенность и свою государственность, не только достоинство, она должна сказать, никаких переговоров с белорусским режимом, пока этот режим есть, и все. И тут никак ситуация не может меняться. Даже рискуя вот разозлить Соединенные Штаты, вот рискуя дружбой с Соединенными Штатами. Но тут вот мой, как говорит англосаксы, bottom line. Я хочу вернуться и в начале вашего разговора, и к самой главной тематике, как ее вы сформулировали. По-моему, фундаментально ошибочно думать, что вот такой план, есть тут хитрый, не хитрый, но вот есть такой план Соединенных Штатов вернуться к старой идее, с которой заигрывала давно и там иногда Европа, и Литва заигрывала, что можно как-то оторвать Беларусь и режим Лукашенко от Москвы, и тут как-то стравить может эти две диктатуры, или использовать белорусскую диктатуру как какой-то плацдарм против российской диктатуры. Я не думаю, я уверен, что Соединенные Штаты тут такого плана не имеют и не рассматривают. Главный план Соединенных Штатов – это пакт, big deal, big beautiful deal с обоими диктатурами в пакете, российской и белорусской. А вот легитимация белорусской диктатуры – это теперь только прелюдия и начальный этап к пактам, таким же самим пактам, гранд-пактам, гранд-дилам и с московской, с российской диктатурой. Просто теперь с российской диктатурой мешает пока еще ситуация в Украине и сопротивление Украины. Пока Штатам вместе с Россией по духу Анкориджа не удается сломать сопротивление Украины, а с Беларусью вот можно начинать и как бы подготавливаться к пакту, такому же пакту с российской диктатурой. Вот этот контекст важно иметь в виду. И Литве тоже, нашим лицам тоже важно, первым лицам и дипломатии иметь это в виду, понимая, куда нас затягивает, в какую игру нас затягивает, точнее не в игру какую затягивает, а в какое меню какого пакта нас заносит. Спадар Рухін, але ну і Вітаўтас таксама ж нас чуеце, але фактычна вось у гэтай канфігурацыі этого пакта, про які кажа Вітаўтас, які вось і спалучае ту камерцыю і палітыку, так, што мы не маглі ніяк спалучыць, Беларусь фактычна застаецца жорсткая палітыка ўнутры, это амаль таталітарная сістэма, як і сёння, але міралюбівая з суседзямі, так? Ну, бо трэба, каб это все працавала з Літвой, там, напэўна, з Польшай уже не будзе столькіх правакацыяў. Ну і, але застаецца яшчэ пры гэтым вайсковая прывязка да Расіі. Ну, можа, не найгоршы варыянт, улічваючы, у якой цяпер сітуацыя апынулася Беларусь, поўнай залежнасці татальнай ад Расіі, то можа вось нават такі пакт, про які кажа Вітаўтас, ганебны, які будзе, магчыма, для Літвы, але для Беларусі это пэўны прагрэс будзе. Значит, ну, па-першае, тут які прагрэс, калі застанецца таталітаршчына і калі застанецца вось тая сітуацыя, у якой беларусы знаходзяцца. Тут у нас праблема метадалагічная з вами. І не толькі з вами, на жаль, бо вы і шмат хто іншы зыходзіць з таго, што Лукашенко і Расія гэта розныя з'явы. Я упэўнены, што Москва і Лукашенко гэта адно і тое ж. Вось мы маем справу, калі мы маем справу з Лукашенко і з Москвой. Это не пра Беларусь зноўку гаворка, калі мы вось разглядаем усе гэтыя схемы, усе гэтыя пабудовы, і казаць, што будзе у нас, ну добра, таталітарны, ну добра, ну будзе кідаць за краты, будзе забіваць беларусаў, фігня якая. Затое будзем міралюбным па ўсёй катушцы компасу. Не будзе.
Бо мэта-то іх, вось гэтых рэжымаў, што Лукашэнкі, што Пуціна, дакладней Пуціна, Лукашэнкі, што эканоміка ў іх мэта? У іх эканоміка была неблагая ў 2000-х, нават на пачатку 2010-х была неблагая. Яны што, гэтым задаволіліся? Яны пачалі развіваць на гэтым сваю эканоміку? Не, у іх была іншая мэта. У іх мэта гэта аднаўленне імперыі. Гэта дыктат усім. І цудоўна, што яны знайшлі вельмі добрага падзельніка ў гэтай справе, у асобе Дональда Трампа, які таксама бачыць, што гэты свет не годны больш, чым там тройкі, чацвёркі вось гэтых самых моцных хлопцаў, такіх як ён, такіх як Пуцін, такіх як Кім. Вось, паміж імі давайте падзелім. Вось гэта будзе наша, гэта будзе ваша. І будзем кіраваць і радавацца. Так, ну не толькі кіраваць, але і бяспеку так забяспечыць. Бяспеку каму? Яны бяспека гэта аксюмарон. Яны наадварот. Ну, я думаю, што нават забіць гэтую бяспеку, каб яе разбурыць. Так, але я думаю, нават Трамп і ЗША не будуць зацікаўленыя, што нават у выніку гэтага умоўнага пакта, пра які мы тут размаўляем, каб працягваліся канфлікты ў гэтым рэгіёне. Ну і пакуль добра было б абгрунтаваць, ну добра, працягнем. Так, вот акурат зараз пра гэта і пойдзе гаворка. Пакуль ідуць размовы пра здзелку, у ЗША гучаць яшчэ больш радыкальныя ідэі, фактычна перасабраць усю архітэктуру бяспекі у Еўропе. Вось. Ну і паводле спецпрадстаўніка ЗША па ўкраіне Кіта Келлога, ЗША можа ўжыць 13-й артыкул НАТО па выхадзе з гэтай арганізацыі, загадзя папярэдзіўшы альянс і даўшы яму год на падрыхтоўку да выхаду з ЗША. Вось што заявіў для Fox News былы спецпрадстаўнік ЗША. Варта перарабіць абарончыя структуры, якія мы маем. Магчыма, стварыць іх з Японіяй і Аўстраліяй, а таксама з некаторымі з тых еўрапейскіх краінаў, якія гатовыя ўступіць у вайну, такімі як новая, зноў уключаная Германія ці Польшча, ці нават Украіна, якая таксама праявіла сябе як добры саюзнік. Вітаўтас, вам пытанне, па-першае, наколькі вы думаеце, што праўдзівасць так, гэтага сцэнара, такога варыянта, што ўсё-такі сапраўды НАТО дажывае свае апошнія часы. Ну і для Літвы гэта таксама будзе наступны выклік, да, таму што тут і Польшча, і Украіна, якія пад завязку цяпер так, такія фарватары так, вайсковай палітыкі кантыненту знаходзяцца. Як Літва бы ставілася да такой альтэрнатывы НАТО, асабліва вось улічваючы погляды Трампа на то, якім чынам гэты рэгіён мае развівацца? Трампу тут и его администрации тут в нашей окраине Европы главное, совершенно понятно, это российский и белорусский режим. Главный бизнес с ними, их легализация и помощь их, разваливая Европейский Союз. Все другое, и то, что ему там, и его администрации как бы очень тут важно, чтобы не было тут какой-то войны, какой-то деструкции, все, я думаю, это все мыльные пузыри. Это первое. То, что он серьезно настроен, чтобы Соединенные Штаты вышли из НАТО или существенно бы там уменьшили, существенно, я говорю, до нуля почти свое участие, и что он серьезно на этом настроен и последовательный, даже с первой каденции, это тоже совершенно очевидно. И это второе. Третье, каким образом он это будет делать? Если цивилизованным каким-нибудь, просто выходя путем выхода, это одно. Не дай Боже, путем конфликта с другими странами НАТО, например, на земле Гренландии и за Гренландией. Я имею физический, военный, кинетический конфликт. Я даже не скидываю со счетов такой апокалиптический совершенно возможности. Теперь к этой идее и саму Киту Келлогу. Я не знаю, тут очень как тут серьезно ли мы должны рассматривать то, что говорит Кит Келлог, бывший посланник Трампа, фейковый подставной посланник Трампа по поводу там Украины, когда и сам понимая, что он был фейковый посланник, когда все реальные дела там мутились с русскими и мутят Витков и Кушнер. Ну, хорошо, будем абстрагироваться от этой персоны по принципе к этому, ну, как бы новым оборонным альянсам. Тут ничего
ничего нового нету. Тут совершенно ясно уже давно, что реальную на земле, реальное переформатирование альянсов военных диктует уже и будет диктовать сама жизнь, в первую очередь, точнее, война в Украине. Украина и те страны, которые будет по полной и на максимум серьезности включаться в то, чтобы в первую очередь и как программу минимум остановить российскую армию на линии соприкосновения в Украине, остановить фронт и разбить российское наступление, вот и будет этот реальный новый или не новый, не знаем, как тут назвать, неважно. Вот и будет этот как бы новый НАТО, да, новый альянс военный. И совершенно ясно, что тут в первую очередь будет наши региональные державы. Польша, Балтийские страны, может Финляндия, Нордиксы, северные страны. И еще плюс максимум может быть Великобритания и Германия. Все. Никаких американцев тут не будет. И будет хорошо, если американцы не будут уже в открытую напрямую помогать России, чтобы Украина и ее европейские союзники не разбили российское наступление на фронте. Вот это будет реальная ситуация в реальности. Тут будет развиваться реальная динамика. А все другое – это пустые слова. Зразумела, Вітаўте, апошняе пытанне так у нас застаецца. Ну вось Яўген, але нават пры такім раскладзе фактычна для Беларусі не моцна штосьці мяняецца. Польша і цяпер з намі побач, так, і Літва, то бок гэтыя ж самыя краіны будуць нейкім новым альянсе, так, прадыктаваным падзеямі ва ўкраіне, так, і агрэсіяй Расіі, але якая роля Беларусі тады вот у рэгіёне? Яна змяняецца ці фактычна на нічога не застаецца? Ну вось, калі глядзець на тое, чаму гэтыя словы Келага прагучалі, тут хутчэй гэта варта разглядаць як закід. Ну, як Сунь-цзы, так, разбей саюзы праціўніка. Вось тут абсалютна слушна пагаджуся з Вітаўтасам, што задача Трампа гэта разваліць еўрапейскі звяз. Дзеля таго, каб прасцей потым кантраляваць асобныя рэгіёны ці, скажам, перайсці да перадзелу свету, пра што ён, уласна кажучы, і марыць. Бо калі паглядзець пералік тых краінаў, якія трапілі у гэтыя абраныя, скажам, суб'екты, з якімі Трамп хоча мець справу, мы пабачым, што там няма Балты, там няма Фінляндыі, там няма Швецыі, якраз тыя краіны, якія схаваліся пад парасонік НАТО ад таго, што яны пабачылі рэальную пагрозу з боку Расіі. То бок, ну давайте паглядзім на тое, што будзе, калі ажыццявіцца гэта ідэя Келага. НАТО разваливаецца, ну добра, Польша, Украіна, так. Гэта там цэнтр і поўдзень. Што на поўначы? Там, дарэчы, любім так размаўляць пра гэтыя схемы, там эканомік, прыбытак, паўночны марскі шлях. Цяпер ён з Расіяй упіраецца вось якраз на тыя тэрыторыі, якія ўваходзяць у склад НАТО. Мы гэта разваливаем, мы іх бярэм пад свой кантроль, калі іх ужо ніхто не прыкрывае з моцных саюзнікаў. І ўсё, мы кантралюем, з дядзей Дональдам мы дзелім гэта ўсё. Вось, таму гэтыя словы яны хутчэй як такі закід, каб яшчэ пагуляць на нервах вось гэтых былых сваіх саюзнікаў, намінальна, якія застаюцца яшчэ саюзнікамі, дзеля таго, каб павялічыць раскол паміж імі і недавер узаемны. Вось я б так разглядаў гэтыя словы. Ну і, уласна кажучы, тут зноўку з Вітаўтасам пагаджуся, што гэта праверка на трываласць Еўропы. Калі Еўропа гэта вытрывае, выстаіць, тады гэта будзе вельмі моцны суб'ект у міжнароднай палітыцы. Ну і неабходны і патрэбны нам, Беларусі, незалежнай, яна побач, і куды мы без Еўропы, тым больш мы ў ёй. Дзякуй вялікі за размову, за сённяшнюю сустрэчу. Спадар Яўген Красулін і Вітаўтас Брувярыз былі ў нас у гасцях. Спадарства, дзякуем за ўвагу, вашыя лайкі і каментары. Да сустрэчы ў наступных эфірах.